У 1997 годзе Генеральная Ассамблея ААН абвясціла 26 чэрвеня міжнародным днём ААН у падтрымку ахвяр катаванняў. Гэты дзень праводзіцца з мэтай выкаранення катаванняў і забеспячэння эфектыўнага функцыянавання канвенцыі супраць катаванняў і іншых жорсткіх, бесчалавечных або прыніжаючых годнасць відаў абыходжання і пакарання. З 19 па 26 чэрвеня пройдзе тыдзень супраць катавання ў Беларусі. За мінулыя 3 гады тысячы беларусаў асабіста сутыкнуліся з катаваннямі і парушэннем сваіх правоў. Размаўляць пра гэта цяжка, але толькі так мы можам паказаць сабе, рэжыму і свету, мы не будзем маўчаць, мы не здаемся. Катаванне з'яўляецца злачынствам у адпаведнасці з прынцыпамі міжнароднага права. Ва ўсіх адпаведных дакументах катаванні строга забараняюцца і не могуць быць апраўданы ні пры якіх абставінах. Гэтая забарона з'яўляецца адным з элементаў звычайнага міжнароднага права і носіць абавязковы характар для ўсіх чальцоў міжнароднай супольнасці, незалежна ад таго, ці падпісала дадзеная дзяржава міжнародныя дамовы, якія непасрэдна забараняюць ужыванне катаванняў. У крымінальным кодексе Беларусі асобнага артыкула за ўчыненне катаванняў усё яшчэ няма, а існуючыя артыкулы не ахопліваюць усяго спектра актаў пытак і мэт іх прымянення. З 2020 года праваабаронцы адзначаюць масавы і сістэмны характар катаванняў. Працягваецца практыка прымянення неадпаведнай сілы, якімі суправаджаюцца і затрыманне, і ўтрыманне ў рамках адміністрацыйнага арышту і пазбаўлення волі. У апошні час атрымала сваё развіццё беларуская практыка лічбавых катаванняў праз запіс пакаянных відэа, у якіх затрыманыя вымушаныя пад ціскам на камеру казаць пра нібыта ўчыненыя імі злачынствы і супрацьпраўныя дзеянні, а таксама выдаваць асабістую інфармацыю пра сябе, ажно да адчувальных дадзеных аб сямейным становішчы, заработнай плаце і сексуальнай арыентацыі. З боку прадстаўнікоў дзяржаўных органаў, прадзяржаўных журналістаў у публічнай прасторы адсутнічае асуджэнне катаванняў. Палітыкі, супрацоўнікі прадзяржаўных СМІ, прапагандысты пры згадванні заяў аб прымяненні супрацоўнікамі праваахоўных органаў катаванняў ці жорсткага абыходжання не толькі не асуджалі катаванні, але і дазвалялі сабе выказванні, якія прыніжаюць ахвяр падобнага абыходжання. Шырокае прымяненне катаванняў і жорсткага абыходжання пры затрыманні і ўтрыманні ў месцах несвабоды сведчаць аб невыкананні на практыцы нормаў паводзінаў для супрацоўнікаў праваахоўных органаў, уключаючы правілы допыту арыштаваных, затрыманых або зняволеных асоб. Адказныя органы не праводзяць неадкладных і дбайных расследаванняў усіх паведамленняў аб катаваннях. У Беларусі адсутнічае эфектыўны і незалежны орган для правядзення падобных расследаванняў. Існуючае заканадаўства пераўтварылася ў рэпрэсіўны інструмент. У Беларусі не створаны нацыянальны прэвентыўны механізм для папярэджання катаванняў і іншых актаў жорсткага абыходжання. Не існуе незалежная нацыянальная праваабарончая установа. Адпаведна адсутнічаюць умовы для эфектыўнай рэалізацыі права ахвяр і катаванняў на кампенсацыю і рэабілітацыю. Акрамя таго, права на кампенсацыю і эфектыўны сродак правовой абароны з цягам часу ўсё больш складана рэалізаваць з прычыны рэпрэсій у дачыненні да адвакатаў, якія займаюцца палітычнымі справамі. Колькасць адвакатаў, здольных даць якасную абарону, з кожным месяцам змяншаецца. Праваабаронцам вядома пра шматлікія выпадкі прымянення катаванняў і жорсткага абыходжання з затрыманымі асобамі, пазбаўленымі волі. Рэжым масава выкарыстоўвае блакаванне перапіскі для зняволеных у якасці інструмента ціску. Зняволеныя ўсё часцей пазбаўляюцца сувязі са сваякамі і адвакатамі. Умовы іх утрымання не адпавядаюць ні міжнародным стандартам у галіне правоў чалавека, уключаючы правілы Нельсона Мандэлы, ні беларускаму заканадаўству. У сваім дакладзе Вярхоўны камісар ААН па правах чалавека прыйшоў да высновы, што існуюць дастатковыя падставы меркаваць, што ў Беларусі здзяйсняліся і працягваюць здзяйсняцца сістэматычныя, шырокамаштабныя і грубыя парушэнні правоў чалавека, якія могуць быць злачынствамі супраць чалавечнасці. Даклад Управлення Вярхоўнага камісара па правах чалавека прызнае дзяржаўныя органы Беларусі адказнымі за шырокамаштабныя і сістэматычныя парушэнні правоў чалавека, такія як
як незаконнае пазбаўленне жыцця, катаванні і жорсткае абыходжанне, у тым ліку сексуальны гвалт, парушэнне правоў на свабоду выказвання меркаванняў, мірных сходаў і асацыяцый, адмову ў належнай правовой працэдуры і праве на ўезд у сваю краіну. Нам здаецца, што расказваць пра катаванні важна ўсімі даступнымі спосабамі, і чым яны разнастайней, тым больш імавернасць данесці інфармацыю да кожнага і кожнай. Таму ў гэтым годзе мы праводзім імпрэзы ў самых розных фарматах. Спектаклі, перформансы, квізы, кінапрагляды, лекцыі, прэзентацыі дакументаў. Прыходзьце на нашы акцыі, клічце сяброў, расказвайце ў соцсетках. Давайце разам пакажам, што мы нічога не забылі і не даравалі.